Хочешь такую файную маечку? Заходь у описание ролика. Там обо всем доведаешься. Другога жніўня Раману Бандарэнка споўнілася бы 35 год, але яго, на вялікі жаль, забілі фашысты. Я прекрасно понимаю, что наши враги расскажут и напишут, и оставят после себя все то вранье, которое сегодня на нас выливается. Памятаем, не даруем. Усіх знойдзем, усіх пакараем. Ну, а я пачынаю, конечно же, з добрых навін. Ва ўкраіне бесслаўна загінуў жыхар Смаргоні Чарняцоў Анатоль Михайлович. Яму было ўсяго 34 гады. Не ведаю, як ён туды трапіў, праз садовае таварыства ці нейкім іншым шляхам, але, як паведамляюць крыніцы, салдат удачы з гарадзеншчыны, з горада Смаргоні. У яго засталася жонка і малая дачка. Якія абставіны пагналі беларуса са Смаргоні Анатоля забіваць братоў украінцаў, невядома. Магчыма, малыя заробкі ў Смаргоні, магчыма, ваенная романтыка, а магчыма, наўпрост сквапная жонка. Для Смаргоні такія грабавыя дзікія грошы, дзікае шчасце, дзікая ўдача. Так што віншуем жанку Анатоля з пуцінскімі данатамі і новым жыццём. Без Толіка. Кожны робіць свой выбар. Хочаш зарабіць грошаў на краві братоў украінцаў, будзь гатовы сам здохнуць і не пабачыць жанку ды дачку. Але адна справа загінуць за свой край, за будучыню сваёй радзімы, за сваіх дзяцей, і зусім другая за пуцінскія грошы. Гэта ганебны скоцкі скон. Але ёсць і прыемны момант для Анатоля Чарняцова. Расейцы часцяком не забіраюць з поля боя тушкі сваіх байцоў. Рэшткі Чарняцова невядома дзе, невядома, якія вораны ды сабакі расцянулі ягоную плоть. Таму у Толіка няма магілы. Ну, а калі у чалавека няма магілы, яе немагчыма апаганіць. Чаго не скажаш пра магілы мусароў, пахаваных у Беларусі, якія здзейснілі злачынства супраць уласнага народа. Так што, паважаныя суайчыннікі, калі удумаеце ехаць на вайну, узгадайце Толіка. Ён вас там ужо чакае. У Наваградкі у мусара Пенса загарэўся аўтамабіль. Выпадковасць? Не думаю. Ён сышоў у адстаўку ў 2022 годзе, і яго працаўладкавалі ідэолагам на адно з прадпрыемстваў горада. З ягоным прыходам на пасаду на прадпрыемстве пачалі затрымліваць за падпіскі на экстрэмісцкія рэсурсы і звальняць з працы. Выбітная мразь гэты Віктор, ну нічога, усім будзе па справах. Іхнім і неўзабаве ўжо хутка зямля будзе гарэць у яго пад нагамі, не то што там нейкія аўтамабілі. Дарэчы, пра аўтамабілі. У 2021 годзе, па словах самага камічнага, з кропкі гледжання фізіягномікі міністра ўнутраных спраў Беларусі Вані Кубракова, яму таксама грамадзяне абяцалі падпаліць аўтамабіль і пісалі розныя рэчы на паштовай скрыне ў пад'ездзе. На гэтым тыдні Ваня Кубракоў завітаў у Берасці. У Берасці Кубракоў узяў удзел у калегіі ўпраўлення ўнутраных справаў берасцейскага аблвыканкаму. Ён падзякаваў міліцыянтам за службу, заклікаў адэкватна рэагаваць на крытыку і рабіць правільныя высновы. Адзначыў Кубракоў таксама неабходнасць для ўсіх супрацоўнікаў быць устойлівымі маральна і фізічна і даручыў кіраўнікам кантраляваць асабістую бяспеку міліцыянтаў. Усе прысутныя на гэтым відэа мусара бандыты, якія прымалі ўдзел у фальсіфікацыях выбараў 2020 года ды ў падаўленні пратэстаў.
А ў дадзены момант яны ажыццяўляюць нелегітымны захоп улады злачынцай Лукашенка. А Ваня Кубракоў прыехаў да іх у госці, каб прыпадняць ім баявы дух, настрой. Хутка ж новыя выбары. А падняць настрой мусарам абавязкова патрэбна, потому што мусара па ўсей краіне ведаюць, што сітуацыя не ўтаймавалася, што сітуацыя ніяк не вырашылася, што народ іх ненавідзіць і ставіцца да іх як да бандытаў. Ён прыехаў, каб нагадаць ім яшчэ раз, што ўсе яны павязаны крывёй і злачынствамі, каб нагадаць ім яшчэ раз, што ім, ганебным мусарам, можна забіваць усіх, каго заўгодна і аставацца беспакаранымі. І даручыў кіраўнікам кантраляваць асабістую бяспеку міліцыянтаў. Нездарма Чабурашка кажа пра асабістую бяспеку асабовага складу падроздзела, бо ён разумее, больше кветак не будзе. Кветак сапраўды больш не будзе, і калі сітуацыя стане пэўнай, то палаючыя аўтамабілі будуць казацца вам кветачкамі. Мы уверены, что при обострении ситуации в Беларуси уже мирных каких-то демонстраций тоже не будет. Потому что в 2020 году люди до конца не понимали, что будет. Они не верили, что против огромного количества белорусов при таких тотальных фальсификациях все равно так называемые правоохранительные органы останутся на стороне Лукашенко. Насамрэч, у 2020 годзе вялікая колькасць людзей была пераканана, што міліцыянты з'яўляюцца сапраўднымі праваахоўнікамі. Але падчас пратэстаў народ пераканаўся, што беларуская міліцыя – гэта ёбаныя нелюдзі. Таму, мусара, дбайце сваю небяспеку і пішыце завяшчанне. Калі у вас ёсць што набытае законным шляхам. Бо калі вы прыкупілі нешта з маёмасці Латушка Бабарыкі Ціхановскай, то ніякае завяшчанне вам не дапаможа. Будзеце потым спаганяць гэта з любімага Лукашенка. Але ён нам што? Ён вам пакажа во. Так што памятайце аб этом таксама. Рыхтуйцеся да выбараў, ну і да ўсяго іншага, бо шмат у каго з вас іншага выйсця няма. Вы ўжо ведаеце, што ў наступны раз кветак не будзе, будзе толькі зброя, толькі жалеза, толькі кулі. Товарищи не поймут сразу, что стрелок попал в нирвану. Будучи смертельно раненым, Дмитрий Федосюк продолжит выполнять задачу. Он так самоотверженно защищал страну. Отошел, Димку вытаскивай! Дома возвращение папы ждет маленькая дочь. Погиб патриот своей родины, герой погиб, выполняя свой воинский долг, защищая свою родину. У той час, калі Лукашенко будзе ляцець на сваём самалёце са сваёй сям'ёй да саудытаў ці ў Кітай, вы будзеце валяцца на тратуарах. Ну, вядома, гэта ў тым выпадку, калі вы пойдзеце супраць народа. Таму ўжо зараз пачынайце думаць, што лепей. Ну, яшчэ добрая навіна. Сканаў начальнік рэжымнага аддзелу аршанскай калоніі Аляксандр Радкевіч. Нелюдзю быў усяго 41 год. Лукашэнкаўскія прапагандоны заклапаціліся вэрхалам вакол сітуацыі з арыштам грамадзян Латвіі, якія прыехалі на нейкі фестываль і ў іх знайшлі марыхуану. Уже 29 июля, то есть через 3 дня после задержания, из ИВС, изолятора временного содержания, иностранцев выпускают. Они не за решеткой. Да, дают подписку о невыезде. Переселяются сначала в квартиру, а потом в полоцкую гостиницу. К ним приехали родители, родственники. Вот где здесь кровавая диктатура? Это что, нечеловеческое отношение? Дзіўна чуць апраўданне лукашыстаў, таму што я асабіста сядзеў з 2 грамадзянамі Украіны, ім далі 3 гады, усяго 3, таму што яны наўпрост ужывалі марыхуану. Але калі б яны былі грамадзянамі Беларусі, ім бы далі хімію. Але такая опцыя для іншаземцаў у Беларусі не прадугледжана. І таму
Тудун. 3 гады пазбаўлення волі за... Вельмі спадзяюся, што скандал вакол гэтага выпадку паўплывае на тое, каб грамадзян Латвіі не пасадзілі за краты, не кінулі ў лукашэнкаўскі канцлагер. Усім замежнікам, якія хочуць без візы бескаштоўна ўехаць у Беларусь, трэба ведаць, што ў Беларусі першае і галоўнае, закон не працуе ад слова зусім. Трэба добра разумець, што наркотыкамі, гандлем, распаўсюдам, усім гэтым маркетингам занимаецца Міністэрства ўнутраных спраў. Таму варта прыслухоўвацца да заклікаў сваіх урадаў не ездзіць у Беларусь. Ну а калі ты хочаш экстрыму, хочаш прайсці нейкі квест, хочаш трапіць на экскурсію за краты, то калі ласка. Але ці прыемна будзе потым твайму ўраду, тваёй краіне дбаць о цябе, клапаціцца як аб немцы-крыгеры і выменьваць цябе на якіх-небудзь злачынцаў, сапраўдных злачынцаў, якія забівалі людзей як красікаў. Так што, калі захочаш сябе праблем, добро пожаловать у Афрыку, добро пожаловать в Менск. А что вы так задумались? Жыве Беларусь, слава Украіне! Мы хутка вярнемся. Ён быў натхнёны і малады, іх незалічона было. Ён на плошчы веў гарады з песняй, што блізка святло. І запальвалі свечкі яму, плыў панад плошчаю дым. Ён спяваў, зруйнуем турму, яны спявалі за ім. Разбуры, турмы, муры, прагнеш свабоды, то бяры. Амур хутка рухне, рухне, рухне і пахавае свет стары.